А вы ведаеце, што ў нас, беларусаў, ёсць не толькі ветлівае слова «дзякуй», якому мы, дарэчы, нядаўна прысвяцілі граматычную частку ў нашай перадачы, але і слова «аці» і яго варыянты «ацькі», «аценькі», «ацечку», «ацю» з тым самым значэннем. Прычым слова гэтае фіксуецца ў розных гаворках на тэрыторыі Беларусі. Так, напрыклад, яно ўвайшло ў словарь беларускага наречия Івана Насовіча з 1870 года, дзе яго значэнне падаецца як «кланяцца», «дзякаваць». Такім чынам, «аці» – гэта выклічнік, а «аціць» – ужо дзеяслоў, як у выпадку са словамі «дзякуй» і «дзякаваць». Я ацю або ачу, дзякую. Ты аціш, ён, яна аціць, мы ацім. Паводле адной з этымалагічных гіпотэз гэтае слово паходзіць ад літоўскага літаратурнага «ачу», «дзякуй». Тыя, хто быў у Літве, канечне, шматкроць яго чулі. Аднак больш абгрунтаваным лічыцца меркаванне, што слова «аці» – прадукт так званай дзіцячай мовы. Гэта спецыфічная спрошчаная мова, якой карыстаюцца дзеці ва ўзросце прыкладна ад года да 3. Звычайна дзіцячыя словы ствараюцца шляхам паўтору простых складоў, часам гукапераймальных. Напрыклад, «бібі» – гэта машынка, «гаў-гаў» – сабака, «тук-тук» – біць або малаток, «ам-ам» – есці. Дарэчы, лічыцца, што так званыя першыя словы кшталту «мама», «тата», «баба», «дзеда», «дзядзя», «цюця» – сабака, «дзюдзя» – свіння таксама прыйшлі менавіта з дзіцячай мовы. Іншы спосаб утварэння дзіцячых словаў – скарачэнне. Калі з агульнаўжывальнага слова выкідаецца частка гукаў з мэтай спрашчэння яго вымаўлення. Бу – булка, дзі – уйдзі і гэтак далей. Магчыма, і слова «аці». «Аці» з'яўляецца падобным утварэннем ад «дзякуй». Дарэчы, у польскай мове гутарковае слова «ацю» з тым самым значэннем спецыялісты таксама адносяць да дзіцячай лексікі. А вось калі ў слове «ацю» націск пада не на першы, а на другі склад «ацю», маем ужо зусім іншы выклічнік. Як вы мяркуеце, калі кажуць «ацю»? Правільна, калі хочуць адагнаць свінню. Не пераблытайце!